Горад Маладзечна быў акупаваны 26 чэрвеня 1941 года, а ўжо 1 ліпеня пачаў дзейнічаць канцэнтрацыйны лагер. Шталаг нумар 342 быў адным з самых буйных месцаў масавага знішчэння людзей, вядома, надзвычай жорсткімі і нечалавечымі умовамі. Холад, голад, хваробы, цяжкая фізічная праца. У лагеры смерці знаходзіліся не толькі ваеннапалонныя, а таксама мірныя жыхары, жанчыны, дзеці і сталыя. За суткі ў шталагу памірала каля 300 чалавек. Не повторять ошибки прошлых поколений, не допустить того, чтобы вновь началась война, потому что это то, что невозможно изменить, повернуть обратно. И главное, наверное, в этот день это вспомнить, вспомнить всех погибших, вспомнить этих людей, которые отдали свою жизнь ради нашего светлого будущего. И, конечно, донести нашей молодежи, нашему молодому поколению о том, что самое главное, что мы имеем, это жизнь. И сохранение жизни – это наша главная задача. Страшная падзея — сімвал трагедыі, смутку і адначасова стойкасці і бязмежнай мужнасці людзей, што воляю лёса аказаліся ў лагеры смерці. Многія з іх былі яшчэ зусім малымі, але за калючым дротам ім прыйшлося развітацца з дзяцінствам назаўсёды. Неаніла Катковіч ва ўзросце 6 год трапіла ў канцлагер Азарычы. Загнали нас в Красный Берег, посадили в теплушки. Ну и повезли до Озарыч. А там высадили. Кто умер, тех нас окружили кругом, поставили костер, с трупов сделали. Трупы эти шевелились, как жгли. А потом нас погнали пешком по лесу. Загнали в концлагерь. Там уже людей было полно. Мне мама подвернула ногу, мы шли самые последние. Пришли, уже сухого места не было. Кругом была вода. Там под сосонкой то ли солдатик, то ли гражданский, одетый в военную форму, был мертвый лежат. И эту сосонку никто не занял. Мы немножко толкнули его и расположились. Пятеро детей и четверо взрослых. Назад вялікая сям'я вярнулася на палову меншай. Жахлівыя злачынствы і зверствы гэтай старонкі гісторыі надзвычай балючыя. На жаль, жыхароў з Маладзечанскага раёна, якіх катавалі менавіта ў шталагу нумар 342, ужо няма ў жывых. Няўмольна ляціць час, сталае пакаленне адыходзіць, а надзея на шчаслівую будучыню бацькаўшчыны ускладаецца на маладое пакаленне. Я считаю, что современному поколению нужно знать о подвигах своих земляков, которые пожертвовали своей жизнью ради нашего чистого неба и мирной жизни. Чтобы нам было легко дышать, чтобы мы не видели всю эту страшную войну, которую видели наши предки, чтобы мы всегда знали о том, что были люди, которые стояли за нас горой. Праваслаўны святар правёў сумесную малітву за супакой памерлых душ. Кветкі і вянкі да мемарыяльных дошак усклалі прадстаўнікі ўлады, міліцыі, МНСа, члены прафсаюза і БРСМа, фонда міру і мясцовыя жыхары. Сурова ўстаюць успаміны і ноччу цёмную, і днём. Нават праз дзясяткі гадоў не загаіць балючыя раны. Я родом сама с Могилевщины мы. И в 43-м году захватили, ну, много семей каких захватили и вывезли. И с братьями, и с отцом, и с матерью я поехала. И там во время бомбежки убила мою маму. Вот. И мы пробыли там. Это в 43-м году нас вывезли, в 45-м мы приехали, 2 года пробыли. 33 150 чалавек — такая колькасць людзей загінула ў шталагу толькі па афіцыйных дадзеных. Кожны год на сценах мемарыяльнага комплексу з'яўляюцца новыя пліты з імёнамі памерлых у канцлагеры. Гэта вынік працы гісторыка-патрыятычнага клуба «Пошук». За 33 гады, дзякуючы яго дзейнасці, былі увекавечаны 2300 імёнаў. Мы с архивами работаем, вот саксонские объединения, выходим на сайты через каких-то родственников, архивы разные у нас, через Подольск. То есть вариантов, начиная с 1987 года, у нас было очень много. У нас ведь не только, что мы нашли узника, увековечили и забыли. Мы еще ищем близких людей, родственников, потому что ведь сюда приезжают сыновья, которые никогда не видели своих отцов. Я сегодня рада, когда я прихожу сюда, ну, в общем-то, я вижу, что это наша работа, не зря. Толькі ў гэтым годзе ўсталяваны 6 мемарыяльных дошак, а гэта імёны 150 вязняў. Іх лёс паламаў калючы дрот. Як падзяка за подзвіг і напамін жывым о памерлых, быць годнымі памяці катаваных. Такая задача стаіць перад сучаснасцю. Алеся Ушакова, Сцяпан Марчанка, МКТБ.